Вас вітае інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ і я Владимир Здаравец. У эфіры навіны час мясцовай сёння ў выпуску. Матывацыя на пошук работы. Якія ўмовы ствараюцца для развіцця і падтрымкі высокай матывацыі беспрацоўных да актыўнага пошуку работы. Міс Маладзечна 2025. У Палацы культуры горада выбралі самую прывабную і абаяльную. Праверка ведаў. У раёне праходзіць другі этап рэпетыцыйнага тэсціравання. Матывацыя на пошук работы. У кастрычніку мінулага года быў прыняты закон Рэспублікі Беларусь, які тычыцца пытанняў занятасці насельніцтва. Асноўныя палажэнні прававога акта ўступілі ў сілу з пачатку бягучага года. Дадзеная рэдакцыя закона накіравана ў першую чаргу на стварэнне дадатковых умоў для развіцця і падтрымкі высокай матывацыі беспрацоўных да актыўнага пошуку работы і прыцягнення незанятых грамадзян у эканамічную дзейнасць. В числе нововведений изменения подхода по обучению безработных под заказ нанимателя, расширение возможностей для обучения, а также регистрации граждан в качестве безработных, корректировка подходов к назначению пособия по безработице, сокращение с 18 до 12 месяцев максимального периода нахождения на учете в службе занятости, расширение перечня категорий безработным, которым предоставляется возможность трудоустройства в счет установленной брони, предоставление возможности нанимателям заявлять в общий республиканский банк вакансий, сведения не только текущей, но и о перспективной потребности в работниках, внедрение института квотирования рабочих мест для инвалидов, дополнение оснований для исключения из реестра агентств по трудоустройству. У год добраўпарадкавання увага парадку на зямлі. У Мінскай вобласці плануецца ўвесці ў гаспадарчы абарот звыш 1000 пустуючых дамоў, а гэта больш за 250 гектараў зямлі, паведамляе прэс-служба аблвыканкама. У параўнанні з 2024 годам паказчыкі павялічаныя. Пры гэтым продажы пустуючых дамоў выраслі. Некаторыя прададзеныя за одну базовую велічыню. Па законе пустуючыя жылыя дамы можна ўвесці ў гаспадарчы абарот шляхам іх продажу альбо прадстаўлення новаму ўладальніку участка з умовай зносу. Цяпер у адзіным рэестры пустуючых дамоў Беларусі больш за 23 000 аб'ектаў. Міс Маладзечна 2025. У Палацы культуры горада выбіралі самую прывабную і абаяльную дзяўчыну на конкурсе прыгажосці. Пра найбольш яркія моманты мерапрыемства ў нашым наступным рэпартажы. У снежні мінулага года дзяўчаты сабраліся на кастынг, і многія з іх не мелі ніякага вопыту, як трымацца на сцэне, знаходзіць кантакт з гледачамі ў зале, прыгожа рухацца. Нават не верыцца, што за 1,5 месяцы яны ўсяму гэтаму навучыліся. З удзельніцамі працавала цэлая каманда спецыялістаў Палаца культуры Маладзечна. Праводзіліся майстар-класы, заняткі ў фітнес-клубах, пастаноўка дэфіле. Таксама дзяўчаты паўдзельнічалі ў грамадскіх дабрачынных акцыях «Нашы дзеці ад усёй душы, галасы роднай краіны». І 9 фіналістак выйшлі на сцэну у апошні дзень студзеня, упэўненыя ў сабе, стыльныя і з жаданнем пазмагацца за статус першай прыгажуні горада. Сярод удзельніц студэнтка сталічнага універсітэта фізічнай культуры і навучэнкі маладзечанскіх каледжаў, фельчар хуткай дапамогі і медсястра аддзялення рэанімацыі анестэзіялогіі бальніцы нумар 1, харэограф, балетмайстар і лабарант прадпрыемства «Белхол». У кожнай з канкурсантак свае групы падтрымкі, а членам журы на чале са старшынёй маладзечанскага райвыканкама Паўлам Губко прыйшлося сапраўды нялёгка, таму што на сцэну дзяўчаты выходзілі групай, як пары на танцавальных турнірах, і ўменні кожнай патрэбна было ацаніць па дастоінству. Удзельніцы дэманстравалі свае вобразы ва ўсе поры года, сустракалі вясну, адпачывалі на моры, зачароўваліся фарбамі восені і адпраўляліся на калянны зімовы баль, а яшчэ адказвалі, хто з гумарам, хто экспромтам на пытанне вядучага. Гледачы, між іншым, пакуль журы вызначала пераможцаў, маглі аддаць свой голас за тую ці іншую прыгажуню, прагаласаваўшы уласным запрашальным білетам. А добры настрой падаравалі ўсім прысутным зоркі эстрады Мікіта Камадэй і дуэт «Розныя думкі». Самы хвалюючы момант – падвядзенне вынікаў. Дыпломы, кветкі і падарункі атрымалі ўсе ўдзельніцы, некаторыя яшчэ і дадатковыя прызы ад спонсараў. Другой віцэ-міс стала медсястра аддзялення рэанімацыі анестэзіялогіі бальніцы нумар 1 Ангеліна Арол. Першая віцэ-міс – Валерыя Тукайла, балетмайстар узорнага харэаграфічнага ансамбля «Візаві» Палаца культуры Маладзечна. Яна ж атрымала і прыз сімпатый гледачоў.
Конечно же, я хотела войти в тройку, но чтобы такого прям, то, что я уверена, что я буду в тройке, у меня никогда не было, потому что, я хоть и люблю себя, но я не такого мнения о себе, чтобы прям всех затмить и вот себя выбрать. Поэтому я хотела, но не думала, что так правда получится. Карону пераможцы конкурсу «Міс Маладзеж на 2025 пад апладысменты гледачоў старшыня журы Павел Губко уручыў Александры Гісіч. Каралева прыгажосці горада вучыцца ў сталічным універсітэце фізічнай культуры, з'яўляецца кандыдатам у майстры спорту па тайскім боксе, працуе ў турыстычнай арганізацыі і займаецца валанцёрствам, дапамагае бяздомным жывёлам. Першыя эмоцыі Александры – здзіўленне і радасць адначасова. Я не думала о результате, а я думала о процессе, как выглядеть красиво, с ровной спиной, с улыбкой. Когда жюри ушли на решение, я очень переживала. Мне было тяжело дышать. Но я все равно не думала о том, смогу я победить или нет. Вот. И когда я услышала свое имя, первые, наверное, секунды-две я не поняла. А потом пошла и прям слезы накатывались. Пока что отдохну, потому что было очень много потрачено сил. И с ровной спиной, с красивой улыбкой пойду дальше. Побеждать. Пасля конкурсу удзельніцы не спяшаліся пакідаць сцэну. Рабілі сэлфі з сябрамі і роднымі, дзяліліся планамі на будучае, і ўсе сыходзіліся на тым, што конкурс прыгажосці для кожнай застанецца сапраўды адным з самых яркіх эпізодаў жыцця. Сложно было, уставали ноги очень сильно за каблуков, вот. Но мы старались, вот. Безумно рада тому, что я попробовала наконец-то то, что я хотела давно попробовать, вот. И безумно рада этому. В конкурсах не часто участвую, поэтому это как новый шажок в том же направлении, в котором я и работаю. Вроде бы то же самое, но с какой-то своей другой атмосферой. Поэтому волнение тоже присутствует, как у любого артиста. Неважно, сколько ты лет на сцене ты проводишь дней, все равно переживаешь, волнуешься, точно так же, как девочки, ловишь вот это вот переживание их. И как бы на одной волне тоже ножки трясутся немножко. Ну, уже к концу более-менее спокойно, нормально. Вливаешься в свою волну. Когда выходишь, вот первый номер, сначала тревожно, а потом отпускает, и вот танцуешь спокойненько, смотришь сцену. Алла Маркелова, Дмитрий Пятёнок, МКТБ. Праверка ведаў. Другое паўгоддзе для выпускнікоў школ пара адказная і самая напружаная. Цяпер у раёне праходзіць другі этап рэпетацыйнага тэсціравання. 30 студзеня школьнікі пачалі з тэстаў па замежных мовах, а ў заключны дзень 11 лютага выканаюць заданні па рускай. Дні 13 і 14 лютага вызначаны як рэзервныя для тых выпускнікоў, хто не зможа прысутнічаць у асноўныя дні напісання тэстаў. Звычайна вучні, якія хочуць грунтоўна падрыхтавацца да ўступнай кампаніі, стараюцца не прапусціць усе 3 этапы тэсціравання. Акрамя таго, многія з выпускнікоў правяраюць свае веды і дыстанцыйна, удзельнічаючы ў інтэрнэт-алімпіядах і конкурсах па профільных прадметах. У Беларусі з ВІЧ-станоўчым статусам пражывае каля 26 тысяч чалавек. Такімі дадзенымі падзялілася Міністэрства аховы здароўя. Дзяржава гарантуе лячэнне гэтай інфекцыі ўсім людзям, якія жывуць з ВІЧ, незалежна ад стадыі хваробы і ўзроўню імунітэту. Найбольшая колькасць новых выпадкаў інфекцыі рэгіструецца ва ўзроставай групе ад 35 до 49 гадоў. У нас сегодня проживает на территории Молодечно 115 человек с ВИЧ-инфекцией. Все они получают антиретровирусную терапию, то есть это 100%, это очень хорошо. Основные пути передачи – это половой, это парентеральный через кровь и это вертикальный от матери ребенку. Ранняе выяўленне захворвання застаецца важным прыярытэтам у справе папярэджання і кантролю распаўсюджвання ВІЧ-інфекцыі. Медыкі падкрэсліваюць, свой ВІЧ-статус неабходна ведаць кожнаму чалавеку, які зацікаўлены ў сваім здароўі. Добраахвотнае тэсціраванне, у тым ліку ананімнае, можна прайсці ў любой установе аховы здароўя, дзе ёсць працэдурны кабінет. Экспрэс-тэсты на ВІЧ для саматэсціравання свабодна прадаюцца ў аптэках ва ўсіх рэгіёнах. Внутри находится у нас такой шпатель специальный для забора биологического материала. Как я уже ранее говорила, что это тест по слюне. Соответственно,
Палочкой этой мы проводим по букальной поверхности щек, по десне и где-то, может быть, по зубам, для того, чтобы собрать необходимое количество биологического материала. Тереть этой палочкой можно достаточно смело, то есть не бояться, если там даже небольшой сукровица, это как бы норма. Здесь есть специальный раствор, в который мы погружаем нашу палочку с биологическим материалом, выдерживаем определенное время, которое прописано в инструкции, забираем нужное количество материала пипеткой и капаем вот сюда вот в лунку. Далее выдерживаем также экспозицию определенную, которая прописана в инструкции, и можем оценить здесь результат. На одной з сесій Сусветнай ассамблеі аховы здароўя была пастаўлена мэта. ВІЧ-інфекцыя як пагроза грамадскай аховы здароўя павінна быць цалкам ліквідаваная да 2030 года. На яе рэалізацыю накіравана стратэгія аб'яднанай праграмы, якая носіць назву 95-95-95. Первая цифра 95 – это 95% населения, живущих с ВИЧ, должны знать свой ВИЧ-статус. То есть, если у человека есть ВИЧ-инфекция, то на 95% те люди, которые ВИЧ-инфицированы, должны знать о том, что у них данное заболевание есть. Вторая цифра 95 – это из 95%, которые знают свой положительный ВИЧ-статус, получают лечение, антиретровирусную терапию. И третья цифра 95 – это те граждане, которые получают антиретровирусную терапию. Она на 95% им помогает. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я. Вы можете сачыць за выпускамі навін на нашым сайце tvs.by, YouTube-канале, у сацыяльных сетках УКонтакте, Одноклассники, Инстаграм, у тэлеграм-канале МКТБ. А я з вами развітваюся. Усяго добрага і да хуткай сустрэчы.